помолимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у сабе плён Твоего откупления, які живеш и валадарыш на веки вечные.
Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого, няхай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, вітаю вас в гэтую урачыстасць, якая прысвечана святому Юзафу, абаронцу касцёла, якая збірае нас так шматлікіх у гэты звычайны дзень. Гэта таксама выражае нашу любоў і да яго, да Найсвяцейшай Панны Марыі, таксама любоў да касцёла. Таму у такой еднасці, поўнай удзячнасці будзем маліцца за нас саміх, таму што інтэнцыя гэтай святой імшы за парафіянаў. Ахвярую гэтую святую імшу за вас, за вашай сем'і, за ўсіх вашых блізкіх, ва ўсіх справах, каб перадусім праз заступніцтва святога Юзафа мы атрымоўвалі благаслаўленне, каб ён нам спрыяў. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Барану Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моление наше, які сидиш праворучайся, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наилучший, Иисус Христе, з Духом Святым хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемагутны Боже, Ты аддаў свайго Сына, Яго Найсвяцейшую Маці, пад верную апеку святога Юзафа. Праз яго заступніцтва учыні, каб Твой касцёл нястомна клапаціўся пра збаўленне свету, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя.
Amen. Чытанне другой кнігі Самуэля. У тыя дні пан скіраваў да Натана наступныя словы: «Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа пан, калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады і я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоня твайго, і ўмацую ягонае валадарства. Ён збудуе дом майму імені, а я умацую трон яго панавання навекі. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства тваё навекі перад абліччам маім. І трон твой будзе умацаваны навекі». Гэта Слова Божае. Яго потомство будет трываць вечна. Яго потомство будет трываць вечна. Милосердность Пана буду схвалять вечно, с поколения в поколение буду обвящать верность Твою устами моими. Бо сказал, навеки заснована буде милосердность, на небесах умацуешь верность свою. Будет трываць вечна. Я заключил заповед с выбранным моим, присягну Давиду, слузе майму, навеки умацуе потомство твое, и трон твой установлю с поколения в поколение. Яго потомство будет трываць вечна. Ён будзе кликать мяне, ты мой Отец, мой Бог и скала збаўлення майго. Навеки захаваю для яго мою милосердность, и будзе непахісным заповед мой з ім. Яго потомство будет трываць вечна. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, абяцанне Абрагаму і пастонству ягонаму, што ён будзе спадкаемцам свету, было дадзена не законам, але праз справядлівасць веры. А праз веру, каб яно было дарам ласкі, каб яно было пэўным для ўсяго патомства. Не толькі для тых, хто абапіраецца на закон, але і для тых, хто трымаецца веры Абрагама, які ёсць айцом усіх нас, як напісана: «Я паставіў цябе айцом многіх народаў перад абліччам Бога, якому ён паверыў як таму, хто ажыўляе мёртвых і кліча да існавання тое, чаго не існуе». Абрагам насуперак надзеі паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў, паводле сказанага:
Такое будзе патомство тваё. Таму гэта і залічана яму як справядлівасць. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Счастливые, кто живет в доме Твоим, Пане, яны будут прославлять Тебе вечно. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Якуб быў бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Хрыстом. Такім было нараджэнне Езуса Хрыста. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзэфе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Можа, для тых, хто стаіць тут на першай лаўцы, гляджу, амаль цэлая пустая, чалавека 4 можа спакойна прыйсці і сесці, так што запрашаю. Сённяшняе Евангелие ўжо, я думаю, што кожны з нас пачуў не першы раз у сваім жыцці. На працягу Адвента, перад самым Божым нараджэннем, яно нават на працягу амаль 2 дзён запар мы яго чыталі. Сёння таксама не ведаю, колькі людзей тут знаходзіцца, які першы раз у жыцці прыйшлі на ўрачыстасць святога Юзафа. Таму, напэўна, я думаю, што не адзін раз мы гэтае Евангелие чулі. І ці не ёсць так, што мы вельмі прызвычаіліся да гэтага Евангелия? Таму што мы ўжо вельмі так дзесьці абсалютна спакойна можам называць Юзафа вось абаронцам касцёла, не ведаю, святы Юзаф, заступнік добрай смерці, святы Юзаф, прыклад айцоў, прыклад мужоў, прыклад у працы. І вось як бы гэты святы Юзаф, ён на такім п'едэсталі як бы стаіць, што дзе там святы Юзаф, а дзе мая некая штодзённасць і мая некая святасць. Таксама найсвяцейшая Панна Марыя, што можа мы ў сваіх пабожнасцях таксама ўжо прызвычаіліся яе называць, не ведаю, там святы Францішак называў яе каралевай анёлаў, каралевай міласэрнасці, не ведаю, найсвяцейшая Панна Марыя. Але калі мы пачытаем уважліва сённяшняе Евангелие, як бы ўсё, што мы цяпер пра іх ведаем, яно здарылася пасля. Прашлі стагоддзі, тысячы нават год, калі касцёл пачаў іх вось так называць. Тое, што адбываецца ў сённяшнім Евангеліі, не ведаю, Марыі, можа, там 16 год, Юзафу, напэўна, трошку старэйшы ён быў, але для іх гэта адбываецца першы раз у жыцці. І вось то, да чаго хачу вас запрасіць, можа так перажыць гэтае Евангелие трошечку, вось каб увайсці нават у галаву святога Юзафа, што
як кажа Мацей, евангеліст, што пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, будучы справядлівым, не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. І вось потым сказана, што потым ён лажыцца спаць, і ў сне прыходзіць анёл. Можете паставіць сябе, я думаю, асабліва мужчыны, вось на месца Юзафа. Я пакахаў дзяўчыну. Я закахаўся ў ёй настолькі, што сказаў перадусім самому сабе. Гэта адзіная тая, з якой хачу быць да канца дзён маіх. Всё, не хачу глядзець нават на іншую. Самая прыгожая, самая класная. Жанюся. Робіць ёй прапанову, згаджаецца Марыя, яшчэ не пачалі жыць разам, невядома, што Марыя ці сказала Юзафу, ці не сказала, выходзіць справа, што яна цяжарная. Вось кажу, усе гэтыя тытулы, што мы цяпер вось прывыклі, Юзаф, такі, сякі, вось у гэтым моманце у Юзафа глеба з-пад ног ушла. Я думаю, тыя з вас, якія кахалі насамрэч у сваім жыцці, можете ўявіць, як гэта. Як гэта вось паняць ці прызнаць, што мяне здрадзілі. І Юзаф, бедалага, з гэтымі думкамі, кахаючы, любячы Марыю, можа, настолькі гэта навалілася яму на галаву, лажыцца спаць папросту. Я думаю, што таксама ў жыцці, можа, кожнага з нас было такое, што настолькі мяне перарастаюць нейкія справы, я сабе перад экзаменамі цяжкімі казаў, што ўжо навучыўся, ўжо ўсё, хопіць, іду спаць, неяк там будзе. Можа, Юзаф таксама з такімі мыслямі кажа, іду спаць, як яно развяжацца, так і будзе. Вось у сне прыходзіць да яго анёл і кажа, тое, што нарадзілася, народзіцца з Духа Святога пачатае. Таксама, думаю, нелёгка яму было у гэта паверыць. Пачуў такі вельмі прыгожы прыклад, можете сабе ўявіць, як святы Юзаф сябе адчуваў, што сабраліся вы са сваёй сям'ёй, не ведаю, на адпачынак, купілі білеты, не ведаю, там, куды цяпер модна, ў Дубай летаць там на адпачынак. Купілі білеты ў Дубай, сабралі торбы, сабралі ўсе грошы, што там мелі, все, прашлі ўсе кантролі ў самалёце, ўсё цудоўна, заходзім у самалёт, а сцюардэса кажа, самалёт леціць не ў Дубай, а не ведаю, у Паўночную Афрыку. Вось у Юзафа было так, ён сабраўся, ён пакахаў, у яго былі планы, у Марыі былі планы. Яны заходзяць, можна сказаць, у гэты Божы самалёт, а Бог ім кажа, прабачце, але пункт прызначэння будзе іншы. І вось веліч Юзафа, менавіта яна заключаецца ў тым, што ён кажа, добра, пане Божа, калі ты мне кажаш такім чынам, то я на гэта згаджаюся. І паглядзіце, што вось такая згода з любові, яна заўсёды будзе звязана з нейкай вялікай ахвярай. Юзаф ахвяраваў вось у гэтым Богу ўсе свае планы, усе свае мары, ён не ведаў, як яно пойдзе далей. Юзаф, паглядзіце, таксама не ведаючы, як гэта можа ўсё здарыцца, калі б ён паступаў толькі па справядлівасці Марыю за такі ўчынак павінны былі ўкамінаваць. Калі б укамінавалі Марыю, укамінавалі б таксама Езуса. Я думаю, у той момант Юзаф і блізка сабе не ўсведамляў таго, што можа здарыцца, калі ён выбере па справядлівасці. Паглядзіце, ён меў рацыю на 1000%. Ён быў прав на 1000%. Усе аргументы абсалютна былі за яго. Толькі калі б ён выбраў па справядлівасці, памёр бы таксама Езус разам з Марыяй. Вось прыгажосць Евангелія, прыгажосць нашай веры хрысціянскай заключаецца ў тым, каб рабіць выбары не толькі па справядлівасці, а таксама па любові. Калі Юзаф настолькі моцна любіў Марыю, кахаў Марыю, ён прыняў яе, не гледзячы на тое, што гэта было звязана з вялікай ахвярай. Але паглядзіце далей. Хрыстос кожнага з нас любіць, Хрыстос выбірае нас, мяне асабліва, ён ведае мой грэх, ведае мае слабасці, і ён згаджаецца на гэта. Ахвярай Хрыста з'яўляецца ягоная смерць на крыжы. Паглядзіце на саміх сябе, таксама ты, якія з вас жывёце з мужам, з жонкай сваёй уже 20-25 гадоў, не ведаю, 30, больш.
Ці не прыходзяць такія моманты, калі прачынаецеся з раніцы і думаеце сабе, а павінна было быць інакш. Той хлопец, якога пакахала, павінна было быць так і так. Гэта не атрымалася, гэта не атрымалася, не ведаю. Жонка моя павінна была быць іншай, лепшай, больш разумеючай. Не ведаю, дзеці, якія бесталковыя, не слухаюцца, не робяць так, як я хачу. І можаце мець рацыю на 1000% таксама. Але выбар з любові будзе калі, як Христос, як Юзаф, я бачу гэтую маю жонку, і сёння я выбіраю яе. Я бачу майго мужа такім, які ёсць, і я выбіраю яго. Я бачу маіх братоў такімі, якімі ёсць, і не лепшымі абсалютна. Выбіраю іх і хачу з імі будаваць супольнасць, бачу парафіян, выбіраю гэтых парафіян кожны дзень. І я ведаю, што мне гэта будзе балець. Толькі вось гэты выбар, ён будзе зроблены з любові. Калі выбар зроблены з любові, Бог мне будзе благаслаўляць. Таму што не толькі на справядлівасці мы можам палягаць. І паглядзіце, што прыклад святога Юзафа, ён яшчэ тым больш прыгожы, што ў гэтай рэчаіснасці, якую ён выбірае, ён можа потым убачыць вось гэты палец Божы. Насколькі планы, якія ён сабе не выдумаў, яны рэалізоўваюцца. Так сабе думаў, у сям'і адказным за рэлігійнае выхаванне заўсёды быў бацька. Бацька навучыў Хрыста святому пісанню. Юзаф навучыў Хрыста вось гэтаму закону, прарокам. Колькі разоў Христос цытуе стары запавет у сваіх пропаведзях. Я больш чым на 100% упэўнены, што Юзаф яму гэта сказаў і навучыў. Яшчэ больш, я думаю, што та інфармацыя, якая да нас сёння дайшла пра зачацце Духа Святога, пра вось усе гэтыя перажыванні Юзафа, напэўна, вось у такіх размовах з Христом ён Христу расказаў аб гэтым. Таму што гэта было толькі паміж ім і Марыяй, і якім чынам гэта да нас даходзіць. Не ведаю, якія словы ён ужываў, але, напэўна, было такое, што я сабе так фантазіраваў сёння, што Юзаф можа казаць Христу: «Прыйдзе, сынок, у тваім жыцці такі момант, калі ты не будзеш разумець, чаму так адбываецца. Прыйдзе такі момант, што для цябе будучыня будзе закрытая. Але даверся Богу, ён цябе правядзе». Не ведаеце, стоячы перад Пілатам, Христос, гледзячы на гэты натоўп, які крычаў: «Укрыжуй яго», вось не ўспамінаў сабе словы Юзафа, кажучы: «Я не разумею, чаму так адбываецца. Але мой бацька мне сказаў: давярай Богу, давярай Богу да канца». І ў тым, што Христос ідзе на крыж за нас, я думаю, што ёсць таксама заслуга Юзафа, які таксама гэтую таямніцу крыжа сваім розумам, сваёй мудрасцю прыадкрыў Христу. Таму, дарагія, няхай сапраўды вось гэта ўрачыстасць, якую мы сёння перажываем, прыклад святога Юзафа, будзе, можа, асаблівым чынам для нас, мужчын, прыкладам таго, вось як любіць сваю жонку. Ён, які закахаўся і любіў яе да самага канца. Таксама ў веры, вось якая дапамагала, можа, калі я сваім розумам не разумею, я хачу рабіць так, як мне хочацца. Вера, якая давярае Богу, што: «Пане Божа, няхай твая воля сапраўды будзе, а не мая воля». Той, які не шукаў свайго, той, які ведаў святое пісанне, той, які давяраў Богу. Імя Юзаф перакладаецца з габрэйскай мовы, кажа, што няхай Бог памножыць, няхай Бог дадасць. Таму сапраўды, няхай гэта ўрачыстасць будзе тым, што мы будзем адкрываць Бога ў сваім жыцці, і сапраўды няхай Ён дадае, і няхай Ён нам дапамагае. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Тварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesúsa Христа, Сына Божага адзінароднага, Бога ад Бога, святло ад святла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць правароча Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, прызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Святы Юзаф, абраннік Найсвяцейшай Панны Марыі, прадстаўляецца ў іканаграфіі з дзіцяткам Езус. Святкуючы ўрачыстасць ягоную, які служыў Хрысту і яго маці, а сёння ўмацоўвае касцёл і абараняе яго сваім заступніцтвам, молімся да Бога Айца Усімагутнага. Молімся за Христовы касцёл, каб святы Юзаф умацоўваў яго ў пакорным служэнні ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён скіроўваў людскія сэрцы на шлях праўды і любові. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, каб праз заступніцтва святога Юзафа жыццё яе вернікаў садзейнічала рэлігійнай аднове ў нашай айчыне і ва ўсім касцёле. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб захаванне Божага закону было для іх крыніцай шчасця і спакою. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні патрэбных ласках апецы Маці Божай і ласцы здароўя для Ганны. Цябе просім. Молімся за памерлую Юзефу, Ленгіну, Альфреда, Таісу, Юзафа, Марыю і ўсіх памерлых сем'яў Дзеніс і Курцевіш, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за ўсіх, каго Бог паклікаў да вечнасці, каб праз заступніцтва святога Юзафа яны маглі сузіраць Хрыста ў вечнай хвале. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб, наследуючы святога Юзафа, мы сваёй працай умелі праслаўляць Бога. Цябе просім. Усімагутны вечны Божа, Ты даручыў святому Юзафу клопат аб святой сям'і. Выслухай нашыя малітвы і учыні, каб праз яго заступніцтва ўсё чалавецтва жыло ў спакоі і атрымала Тваё благаслаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Цяпер я
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Боже наш Ойча, святый Юзаф отданный из любовью служил Твоему Сыну, народженному з Панны Марии. Учені, каб мы по Яго прыкладу з чыстым сэрцам служили пры Твоим алтары, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Узносим и Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, каб мы складалі Табе належную хвалу, благословляли Цябе і праслаўлялі, адзначаючы урачыстасць святога Юзафа. Ты гэтага справядлівага чалавека даў Багародзіцы Панне, як яе абранніка, як вернага і мудрага слугу, зрабіў галавою святой сям'і, каб ён атуліў бацькоўскаю апекаю зачатага ад Духа Святога, Твайго адзінароднага Сына, Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твой веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі всклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение І чакаем Твайго прыйсця. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсця, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Супакой пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Ранку Божий, які береш на себе грахи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Слуга добры і верны, увайдзі ў радасць пана твайго.
Молимся. Ласкавы Ойче, ва ўрачыстасць святога Юзафа, Ты сабраў сям'ю Тваіх верных вакол свайго алтара і ўмацаваў эўхарыстычным хлебам. Атуляй нас заўсёды Тваёй айцоўскай апекай і павяліч у нас дары Тваёй ласкі праз Хрыста Пана нашага. Дзякуй вам вялікі за супольную малітву. Перадусім тых, хто мае імя Юзаф ці Юзефа, віншуем з імянінамі. Таксама ўсіх мужчын. Сёння можна сказаць, што ў касцёле абыходзіцца дзень мужчыны, таму кожнага мужчыну, бацьку, сына таксама віншуем. Няхай узрастаюць у ласкі па ласцы, па прыкладзе святога Юзафа. Две невялічкія аб'явы. Адна, брат Влад прасіў перадаць, што наш мужчынскі клуб, які збірае менавіта мужчын, адбудзецца ў наступны чацвер сустрэча о 19:00. Пасля імшы брат Влад усіх прасіў зацікаўленых сабрацца ў закрысты. Гэта такія больш тэматычныя розныя, скажем так, сустрэчы, дзе ў прыемнай кампаніі сярод мужчын можна сустрэцца і паразважаць. І яшчэ адна аб'ява. Наш карітас парафіяльны падрыхтаваў невялічкі падарунак для кожнага мужчыны, таму, выходзячы з касцёла, убачыце нашых дзяўчат, валанцёраў у чырвоных такіх накідках, не прахадзіце міма, атрымайце маленькі падаруначак ад іх. Заўтра распачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі. З раніцы расклад імшаў звычайны, але ўжо о 7:15 будзе рэкалекцыяніст, таму усіх запрашаем з гэтай нагоды скарыстацца. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Богу. Святы Арханёле Міхале,